Спадарства, з вами Радыё Свабода і я, Юры Дракахруст, а таксама іншыя ўдзельнікі нашай сённяшняй перадачы: блогер Сяргей Лаўрыненка. Сяргей, прывітанне. Вітаю вас, Юры. Таксама палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Віталь, прывітанне. Добрый день. Ён уже ізноў у шыхце баявым. І Арцём Шрайбман. Арцём, добрый дзень, які заўсёды ў шыхце. Добрый день. Спадарства, я прапаную паразважаць пра тое, куды ідзе Беларусь. Вот як бы апошнія падзеі можна взять за пэўную кропку, скажем так, папярэдніх вынікаў і адліку наперад. Ну вот таемная інаўгурацыя Лукашэнкі, масавыя пратэсты. У гэты дзень амаль такія же па жорсткасці, як на самым пачатку ад 9-11 жніўня. Непрызнанне Лукашэнкі прэзідэнтам большасцю краінаў захаду, Украінай. Ну і ландшафт вось такі, што десяткі, нават сотні тысячаў беларусаў выходзяць на пратэсты ўжо другі месяц, нягледзячы на усе жорсткасці. Таксама сам по сабе факт вот этой таемнай, так бы мовіць, інаўгурацыі, ну, это уже сведчанне таго, што влада усведамляе, што яшчэ нічога не скончылася. У 15-м годзе інаўгурацыя не так выглядала. А вот раз зараз она выглядае так, то значит, вот, ну, штосьці яшчэ не рэдукавалася да ўзроўня 15-го году. А з іншага боку, страйкі не шмат дзе адбываюцца, калі адбываюцца наогул. Некага потоку, скажем так, чыноўнікаў, міністраў, генералаў, якія бы, скажем так, пераходзілі на бок народу, ну вот потоку таксама не назіраецца. Ваш прагноз, што вот як бы далей, як далей будзе развівацца палітычны працэс, Віталь? Прагноз — справа такая, якой мы займаемся гадамі, але яна звычайна бярэ тыя, скажем, інфармацыю, тыя дадзеныя, якія мы маем на гэты момант, і экстрапалюе нашымі нейкімі сціплымі ці несціплымі аналітычнымі здольнасцямі на то, што можа быць далей. Але справа тым, што, як паказвае жыццё, як паказвае вопыт, заўсёды гэтыя самыя база дадзеных, якую мы аналізуем для сваіх прагнозаў, для сваіх далейшых ацэнак, яна можа кардынальна мяняцца у самы любы момант. Это такая, ну, может быть, неабходная моя рэпліка наконт таго, што сапраўды прагнозы — справа вельмі неўдзячная. Але што можна сказаць якасці ацэнкі, што, безумоўна, ну, калі не выказвацца там неяк сухім шахматным нейкім сленгам, там нічья ці пат, ну, такія міжволі будуць прыходзіць у галаву, канешне, аналогіі, паколькі, ну, абодва бакі на дадзены момант яны не выйграюць, не прайграюць. Такая, ну, скажем, наскок кавалерійскі не атрымаўся ні з аднаго, ні з другого боку. Грамадству, будем называть его так, не удалося абрынуць уладу, уладзе не ўдалося заткнуць грамадства, і пераходзіць сітуацыя да такой, ну, скажем, пазіцыйнай, ну, бітвы, скажем, нават доўгай зацятай барацьбы, вось у якой будуць, магчыма, нейкія прылівы, нейкія адлівы. І гэта барацьба надоўга, і гэта то, да чаго, магчыма, не было гатова ні грамадства, ні улада, паколькі ўлада, конечно, хацела, каб все замоўкла і было як было. Грамадства хацела, каб справядлівасць запанавала, пакараныя былі садісты і улада зразумела свае памылкі і зрабіла нейкія крокі. Ні гэтага няма і, напэўна, не будзе бліжэйшыя як мінімум месяцы. І сітуацыя, ну, Беларусі можа развівацца па некалькіх самых непрыемных варыянтах, па якіх заўсёды не хочацца гаварыць, но адзін з іх — это венесуэльскі, які, напэўна, самая такая банальная аналогія, якая прыходзіць галаву аналітыкам. Вось сітуацыя такога, ну, па-першае, непрызнання ўлады, па-другое, існаванне без закону, без, скажем так, нейкіх прыкметаў прагрэсу, без нейкіх прыкметаў нават цывілізаванасці, а. Катастрафічнае пагаршэнне ва ўсіх сферах. Это вось венесуэльская сітуацыя, это адзін з тых варыянтаў, які пагражае Беларусі, адзін з самых, напэўна, непрыемных. Сяргей, і ваш адказ, ваш прагноз, як вам бачыцца, ну, вот будучая дынаміка, вот то, пра што казаў Віталь, перамога рэвалюцыі, што, в прынцыпе, таксама, можа быць, і не варта выключаць, ну і ўрэшце рэшт перамога другога боку. Што больш вам падаецца імаверна? Ну, мне зараз падаецца, я згодны з Віталём, што тут такія традыцыйныя інструменты аналітыкі, яны трохі, іх нельга выкарыстоўваць у поўную моц, бо вельмі вялікі хаос, вельмі вызначанасці, што адбываецца, і вельмі шмат гэтых событий, яны ідуць адно за адным і выпадкова здараюцца, так, якія могуць вельмі влиять на тую ці іншы бок. Так, таму я лічу, што тут таксама будзе вось гэтая ступень нейкага хаоса, яна будзе паглыбляцца, яна будзе пашырацца, і вынік вось гэтага працэсу, які ідзе, канчатковы, ён тэхнічна можа быць зусім не такім, які мы зараз чакаем, і зусім не такім, які мы можам зараз прадказваць. Венесуэльская аналогія — гэта такая вельмі смутная аналогія, але, ну, мы ж не Венесуэла, і у нас грамадства іншае, у нас эканоміка іншая, у нас няма такой крыніцы рэнты, як нафта ў Венесуэле. Мы знаходзімся ў іншым рэгіёне. Таму і у нас, калі будзе такая Венесуэла, ну, гэта хутчэй за ўсё будзе не нашмат падобна на Венесуэлу. Ну, гэта такі сцэнар больш працяглага крызіса, там, двоеўладдзя ці неяк па-іншаму. Але ж гэта ж адзін са сцэнароў, і які будзе, ну, гэтага зараз ніхто не ведае. Але тое, што ўжо можна сцвярджаць на 100%, гэта тое, што вось гэтую хвалю пратэстаў, гэту хвалю грамадства, эканамічную сітуацыю і цалкам сітуацыю ў краіне ў купе, яе нармалізаваць дагэтуль за больш чым за месяц пасля выбараў, не ўдалося. Таму гэта сітуацыя ненармальная, сітуацыя ненармальная з боку эканомікі, сітуацыя ненармальная з боку вуліцы, таксама хістаецца там дзяржапарат, звальненні, змусы і так далей, і шмат якія працэсы мы не бачым насамрэч, таму што яны не публічныя. Сітуацыя хістаецца там з боку дыпламатыі, то бок, нельга зараз сказаць про то, што там нейкая кропка ёсць, так, нейкая нармалізацыя. Не, мы ў працэсе, працэс ідзе, якім ён будзе, не ведае ніхто, але ж, ну, калі прагназаваць там нейкую мадэль, то можна бачыць, што ёсць нейкія зоны кампрамісу, і гэтая зона кампрамісу для ўсіх гульцоў, яе можна дасягнуць. Але для гэтага трэба неяк тэхнічна дамовіцца, і вось гэты працэс, ён такі вельмі складаны, вельмі хаатычны, але ён ідзе. І, як я ўжо казаў, мы можам нават чакаць, што гэта будзе нешта нечаканае. Сяргей, нейкая нечаканая. Сяргей, а чым, па-вашаму, этой зоны кампраміса і паміж кім і кім і ў якім пытанні, ну, хаця бы прыблізна стратэгічна акрэсліць, пра што вы гаворыце? Стратэгічна, ну, зараз ёсць пытанне з боку Расіі, як ёй тут кантраляваць унутрыпалітычную і знешнепалітычную павестку, якімі інструментамі. У яе зараз гэтых інструментаў няма, і яна іх з аднаго боку пытаецца ствараць праз вось дзейнасць гэтых медыяструктураў, так, праз вось накачку гэтай ідэалогіі такой прарасійскай адкрыта, так. З іншага боку, яна шукае нейкія сілы, ну, як тут можна там эканамічна ці неяк па-іншаму, вось свае інтарэсы абараніць, калі сыходзіць Лукашэнка. Вось, але усе астатнія яны бакі, то бок беларускае грамадства, то бок эліты захаду, яны, ну, гатовыя. Пайсці там на сітуацыю, калі будзе нейкі ўплыў Расіі тут і будзе стабілізацыя. Ось таму тут зараз ось гэта такое пытанне, калі Москва, ось яна скажа, что дастаткова, мы там спыняемся на гэтым ці іншым варыянце, будем працаваць так ці інакш. Бо зараз, калі ісці по шляху падтрымцы рэжыма, то, ну, по 1,5 мільярдамі гэта не абайдзецца, і гэта абайдзецца нашмат даражэй. Калі будзе гэты сцэнар, то, ну, мы будзем бачыць нейкія такія палітычныя сімвалічныя крокі, якіх пакуль няма. Ось. Артём, а вот падхопліваючы тэму, какую узняў Сергей, і так, як ён ее сфармуляваў, прастора для кампрамісу. Ну вот вы пэўны час таму напісалі тэкст, вы самі так его крыху разглядалі як, можа, утапічны ці на вельмі вялікую будучыню, пра магчымы вот фармат перамоваў. Да перамоваў, да дыялогу увесь час заклікае Захад, дыялог прапануе Каардынацыйная рада, але з іншага боку, скажем, і Захад, і Каардынацыйная рада гавораць пра дыялог, пра новыя выбары, пра сыход Лукашэнкі. Ну вот, на ваш погляд, да, а сам Лукашенко не хоча размаўляць так увогуле, здаецца, ні з кім, нават са сваімі лаяльнымі арганізацыямі, здаецца, нават для Крамля, скажем, яго такая інаўгурацыя скарастрельная была нечаканасцю. На пачатку яшчэ жніўня, у сярэдзіне жніўня ён просто кінуў трубку, калі яму тэлефанавала Меркель. Так вот, кажучы пра дыялог, скажем, унутраны, да і са знешнімі гульцамі, нейкая прастора для яго ёсць ці просто лоб в лоб, вот, як так сказать, chickens game, кто кого? Спасибо, что избавили меня от вопроса про прогнозы, хотя я уже придумал, как бы я от него уходил сам. Но если отвечать вот на ваш этот вопрос, пространство для диалога внутри страны как практически отсутствовало на момент, когда я писал тот текст про сценарий переговоров, так отсутствует и сейчас. Даже скорее ситуация усугубилась тем, что Координационный совет по факту обезглавлен и, по сути, на какое-то время ослаб внутри страны, даже то его неуверенное положение, которое было тогда, стало еще слабее. Католическая церковь, которую я предлагал как одного из возможных посредников, усилиями власти, по сути, стала ее оппонентом. Но внутренний диалог, мне кажется, учитывая психологию Лукашенко, будет вообще возможен в ситуации, когда он будет чувствовать угрозу своей безопасности. А любые другие форматы, когда Лукашенко уверен, что он на коне, когда он уверен, что у него в руках все рычаги контроля, это утопия. Он не сядет за стол переговоров, пока это не будет касаться его лично. И поэтому для сценария диалога внутри страны можно придумать много поля, можно придумать поле диалога о конституционной реформе, о датах референдума по этой новой конституции, черт возьми, даже о каком-то временном президенте, да, потому что вот эти заявления о том, что мы сейчас хотим новых выборов, ну, это такая стартовая позиция, да, понятно, что в диалоге там, господи, даже Солидарность Ярузельскому обещала 5 лет, что он останется у власти после круглого стола. Это все в процессе, что называется, условия шлифуются. Вопрос лишь в том, что пока нет готовности, и до того, как он ослабнет, его режим довольно серьезным образом ослабнет, этой готовности и не появится. Поэтому единственное пространство сегодня для реального такого диалога, имеющего последствия, это диалог между Минском и Москвой, между Лукашенко и Кремлем. И там мы не знаем, что происходит, но по разным косвенным признакам можно судить, что тема конституционной реформы и какой-то перезагрузки власти в Беларуси, она находится на повестке дня этих переговоров. И мне кажется, что фокус российского принуждения сейчас будет именно в эту сторону. Не в сторону какой-то там интеграции, не в сторону каких-то приватизаций и прочих военных баз, а именно в сторону: вот, Александр Григорьевич, вы поправили, послужили народу, вот вам какое-то время, какая-то поддержка на это время, а дальше давайте двигаться в сторону транзита, и желательно так, чтобы мы в этом транзите имели не только право голоса, но и право вето. Да еще и, пожалуйста, назовите нам даты. Как сказал недавно Лавров, хотелось бы услышать уже сроки. И это Москва сегодня, по сути, с точки зрения Лукашенко, самый влиятельный субъект в этом процессе, потому что у нее реальные рычаги. А за обществом Лукашенко таких рычагов не признает, потому что мне кажется, что его отношение к протестующим как к меньшинству откровенно. Мне кажется, он искренне считает, что если у него не 80, то все равно большинство. И, соответственно, люди с той стороны априори нелегитимны, и поэтому чего с ними разговаривать? Я думаю, что он относится к ним примерно так же, как Киев относится к сепаратистским лидерам Донбасса. Чего мне разговаривать с этими марионетками, которые никого не представляют? Только в данном случае, ну, лично я считаю, что эта параллель неверна. Но я думаю, что у Лукашенко в голове ситуация выглядит примерно так же. Віталь, і ваш адказ. Вот ці ёсць эта прастора перамоваў нейкіх пры дапамозе там заходніх пасярэднікаў, без дапамогі пасярэднікаў, ну і прастора перамоваў з рускімі? Бо справа ў тым, што вот Лукашенко, калі быў Сочи, то так скрозь зубы сказал: «Ну да, вот будем конституцию новую и тады датэрміновыя выборы». А потом приехал дадому, провел жаночы форум и там сказал: «Выборы будут по конституции». Ну, это можно читать так, что будзе новая конституция, и она задасць новый адлік, а можно разглядаць так: вот зараз ёсць конституция, наступныя прэзідэнцкія выборы праз 5 гадоў, вот так и будзе. А тое, что я русским казаў, ну, был, так сказать, что называется, узбуджаны, а зараз подумал и вырашыў, что это не так. Так вот, все-таки наконт прасторы, Виталь. Да, практика – критерий истины и опыт – сын ошибок трудных нам подказвае не абавязкова, што ўсё будзе праходзіць так, як было раней гісторыі, но, ва всяком разе, гісторыя дае нейкія падказкі, і мы можам згадаць перш за ўсё 96 год, калі сапраўды дэлегацыя Расіі прыехала тут для перамоваў, узгадняць, ну, скажем так, мирить Верховный Совет і Лукашенко, калі быў канстытуцыйны крызіс. Вось, і в адрозненне от того, что многие кажуць, что вот Россия выступила на баку Лукашенко, мне здаецца, апрыоры так не было, і гэта ўжо де-факто так ужо в гісторыі замацавалася, але сэнс той тройкі был якраз памірыць, прыйсці да нейкага сярэдняга рашэння. І оно было, мы памятаем гэтыя начныя перамовы ў 96 годзе, сэнс іх был, что там Лукашенко адмяняе рэферэндум, а Верховный Совет адмяняе імпічмент. І што адбылося, калі сама ж група «Згода» в Верховном Совете лукашэнкаўская сама ж подорвала, ну, скажем, гэта рашэнне, якое было дасягнута нібыта пры расійскіх пасярэдніках? Это я на што намекаю: что вот зараз сапраўды Лукашенко, ну, что бы он там ни наабяцаў в Сочи, что бы он не абяцаў России, сэнс яго, так как вы, Юрый, сказали, сапраўды, ну, падмануць, зрабіць так, каб нічога не адбылося, ніякай там канстытуцыйнай рэформы з пазіцыі сілы, каб его нахіліл хто-небудзь, сказаць, что, ну, жывем як далей, все такое. То бок сапраўды, і як Артём сказаў, можа нейкая вось гэта магчымасць нейкіх гэтых перамоваў толькі з пазіцыі сілы в дачыненні да яго, калі яго пазіцыя настолько аслабне, што ён не будзе его ніякіх варыянтаў, акрамя як прымаць гэтую пазіцыю сілы, выражаную Москвой там ці сумесна Москвой і Захадам. Вось, а то, что, ну, по нейкай добраахвотнай сваёй волі ён пойдзе на такія перамовы, это, конечно, пойти то он можа, но сэнс іх будзе вот першы 96 год параўнання, другое – это мы памятаем, это, ну, АБСЕ комиссия Ганса Георга Вика, 2000 ці 2001 год, Юра? Ну, 2001 год. Там, конец 90-х, початак нулевых. Нулевы год, да, калі сапраўды таксама нібыта пайшоў на нібыта перамовы, але сэнс был таксама нічога не мяняць, загаварыць зубы, вось, і гэтак далей. Не думаю, што в гэтым сэнсе Лукашенко як чалавек змяніўся, і сапраўды, калі вот ён успрымае пратэстоўцаў як нейкую меншасць, это не таму, што да гэтага ёсць нейкія аб'ектыўныя падставы. Упэўнены бы, што калі б яму дакладна прынеслі там дзень выбараў, што за него прагаласавала 1%, 99% супраць, это ніяк бы не меняло его стаўленне. Абсолютно это не мае значения, ці верыць ён, ці не верыць ён, сам себе пераконвае. Мы как, ну, не знаю, трэба нам траціць час цытаваць все его цытаты, которые, ну, просто хлусня на хлусне, которая подтверждается праз 5 хвілін, что это хлусня, и гэта абсолютно этого человека не хвалюе. Я еще хотел бы развить трошкі, хто не будзе магчымасці, тэму, якую падняў Сергей, про хаос, калі уж мы казалі про прогнозы. Вот самая, как я сказал, рызыкоўная рэч, але то, что сапраўды в любы момант можа ўзнікнуць такая нейкая падзея, абсалютна нікім не спланаваная, ніякімі арганізаванымі структурамі, ніякай грамадзянскай супольнасцю, якая можа кардынальна змяніць сітуацыю в Беларусі, на усялякам разе на некія там дні, тыдні. Я маю на увазе, что вот зараз, ну, напрыклад, людзі пачынаюць ужо там ну, выстаўляць адрасы гэтых карнікаў, адрасы гэтых людзей, сілавікоў, якія здзекаваліся, якія там збівалі іншых. Але зараз мы бачым, калі на вуліцах там людзі, напрыклад, адбіваюцца ад гэтых сілавікоў, но яны не нападаюць на іх, яны атаб'юць і уцякаюць, атаб'юць і адыходзяць. Але в любы дзень абсалютна можа скончыцца, што хто-нибудь з гэтых сілавікоў просто застанецца ляжаць там на асфальце, паколькі хтосьці з удзельнікаў не вытрымае і без всяких там, ну, просто эмацыйна альбо что-нибудь зробіць, альбо что-нибудь прыменіць. І гэта такая сітуацыя напружаная, калі сілавікі паказваюць кожны дзень, што няма закона, а мы говорим это, что да, няма закона, что няма, арыштоўваюць адвакатаў, арыштоўваюць адвакатаў, арыштоўваюць журналістаў, якія прыйшлі паглядзець на вызваленне журналістаў. Все это мы пералічваем, все эти збіццё, все это удары жанчынам, все это валачэнне цяжарных. Але что это азначае? Что калі няма закона з аднаго боку, чаму іншы бок павінен будзе утрымліваць закон? Я, ну, просто амаль упэўнены, что, магчыма, бліжэйшы тыдні что-нибудь такое абсолютно можа адбыцца без всяких там спланаваных, а просто от того, что у кагось людзей не вытрымаюць нервы і абсолютно аб'ектыўна не вытрымаюць. Кто-нибудь калі нападзе там 5 человек на сілавіка, то ён уже не встане. И вот видите, такая ситуация, як она можа павернуць ситуацию ў сваёй краіне. Это вот та доля напружанасці, якая ёсць беларускім зараз стане. Сергей, а вы вот як думаете, вот такой, так сказать, ивент нейкі, ён можа сапраўды змяніць все і ваши прогнозы, і Віталя прогнозы, і нават тыя прогнозы, ад якіх устрымаўся Артём, задаць зусім іншую? І вот, дарэчы, а інаўгурацыя Лукашэнкі не стала таким івентам, такой падзеяй, якая вот як бы змяніла сітуацыю? Ці это штосьці больш такое, менш фармальнае? Ну, яна не змяніла, яна хутчэй выступіла каталізатарам нейкім этого пратэснага руху, і там новая дынаміка прыйшла. Ну, вось калі мы кажам пра прастору там дыпламатычную, прастору знешнюю, то там ёсць вельмі шмат пляцовак, вельмі шмат фарматаў, як можна там рухацца далей: ці праз там інаўгурацыю Ціханоўскай, ці праз там наданне нейкага асаблівага статусу Каардынацыйнаму савету, ці праз нейкі саміт Расія ЕС. Вельмі шмат фарматаў. Калі мы кажам пра унутраную сітуацыю, то тут насамрэч, на жаль, вельмі жаль, акрамя эскалацыі няма нейкага выйсця для пратэстоўцаў, каб нешта змяніць. Ці эскалацыя, ці яна будзе павольная такая, ці яна будзе такая взрывная. Ось гэта не можа ніхто прадказаць, я тут згодным цалкам на 100% з Віталём. Але, ну, той, што казаў Артём, няма пляцовак для дыялогу, няма нейкага нават жадання нават імітацыйны гэты дыялог ствараць нейкі. То бок у гэтым бачыцца вельмі вялікая рызыка з боку улады. Таму ну, пар ён неяк выйдзе праз узрыў крышкі і ніяк па-іншаму, бо няма, вось просто я не маю, я не могу прыдумаць нават. І беларусы зараз гэта паказваюць, што яны вельмі крэатыўныя людзі, бо яны прыдумаюць так гэтую эскалацыю, як без вось гэтага гвалту. То бок ужо ідзе перакрыццё дарог там і. Але ж гэта не шкода маёмасці, это не шкода жыццю, але это так эскалацыйны рух. Вось. І, ну, гэта ўсё вельмі такое песімістычна з боку таго, што, ну, гэта будуць нейкія страты, мабыць, людскія нават, ну, на жаль. Сяргей, а вот вы ўжо яшчэ одну тэму зараз узнялі: інаўгурацыя, скажем так, Ціханоўскай, ну, прынамсі прызнанне Ціханоўскай сябе кіраўніцай Беларусі, прэзідэнтам Беларусі. Як мы ведаем, сцэнар на гэтыя выходныя, маршу на гэтыя выходныя, это, ну, як бы народная інаўгурацыя, это зададзена. Вот на ваш погляд, это можа стаць вот такой падзеяй, якая как штосьці памяняе, і што яна можа памяняць, эта падзея? Вот мы зараз ведаем заходнюю пазіцыю. Заходняя пазіцыя: мы не прызнаем Лукашенко прэзідэнтам Беларусі. Правда, это не зусім зразумела, что такое, але варта сказаць, что только Літва назвала Ціханоўскую народна абраным лідарам. Народна абраны лідар — это не зусім прэзідэнт. Вот, але толькі Літва так зрабіла, все астатнія пакуль заявілі, что мы не прызнаем Лукашенко прэзідэнтам, но яны не сказали, кого прызнаюць. Вот в этом сэнсе, скажем, яе ўласная заява, массовые акции под гэтым лозунгом, они на что-то могут паўплываць? Ну, так, конечно, бо гэта стварэнне фактычнай сітуацыі двоеўладдзя. Там ёсць пэўныя механізмы, пра якія казалі таксама еўрапейцы, там, напрыклад, нейкая незалежная камісія, якая прызнае там, што па тых дадзеных, якія ёсць, Ціханоўская прэзідэнт. Але ж, ну, тут ключавое, на мой погляд, это яе жаданне. Ёй есть чым рызыкаваць. Па-першае, это і ёйным супругам. Ось, і там, ну, будзе вельмі цяжка, што яе зараз ідзе ціск боку там вось гэтых дыпламатычных колаў, каб яна ўжо хутчэй вызначалася. Калі гэта будзе, але я таксама не выключаю, што вось Сцяпан нехта казаў у інтэрв'ю Дудзю, што у іх зараз ёсць звязак са штабам Ціханоўскай з Вільнюса, таму, мабыць, вось гэты план, які ён абвясціў пра інаўгурацыю Ціханоўскай, ён ішоў у кантакце таксама з самой Ціханоўскай, з яе штабам у Вільні. Вось, то бок можа, гэта не проста лозунг, а нешта больш за гэтым стаіць. Так. Артем, и ваш комментар. Вот Тихановская, скажем, проходит митинг в Беларуси, Тихановская наш президент, мы инаугуруем Тихановскую. Тихановская, например, заявляе про то, что да, я президент. Вот так атрымалася. И что, какие это будзе наступствы мець? Ну вот Сяргей кажа, что заходнія дыпламаты як бы падштурхоўваюць ее до вызначэння, а не до того, каб яна не вызначалася, наадварот. Бо ўсё ж таки ситуация, когда Захад, умоўно кажучы, прызнае одного человека прэзідэнтам, а Москва другога, она такая даволі вострая, асабліва калі размова ідзе пра краіну, якая под бокам у Расіі, бліжэйшы расійскі саюзнік. Ну, словом, я не буду навязывать свой, накидать свой адказ, ваш адказ. Я не думаю, что у Тихановской сейчас есть потенциал внутри Беларуси взять в свои руки, что называется, контроль за протестами, контроль за динамикой. Ее символическая инаугурация не повлияет на тот банальный расклад, что вся коммуникация с протестующими по-прежнему будет через телеграм-каналы, которые единственные пользуются хоть, ну, такой действительно максимальной аудиторией. Это не повлияет на ситуацию, что она находится в Литве, если она пересечет границу, ее посадят. И поэтому для меня Тихановская — это такой спящий институт, скорее, который пока работает в режиме такой международной дипломатии, медийного освещения и так далее. Но в самой Беларуси у нее сегодня очень ограничены Если хотите, мандат здесь, наверное, неправильное слово, но, наверное, оно ближе всего подходит. На что это может повлиять? Это, ну, на ужесточение позиции властей, которые воспримут это как личный вызов, как нарушение новых статей Уголовного кодекса, и, может быть, они заведут на всех причастных к этому еще и уголовные дела, каком-нибудь там попытках захвата власти и так далее, что-то более продвинутое, чем против Координационного совета. Но ключевой, я, наверное, здесь все-таки подойду к прогнозам, ключевой ответ, вернее, ключевой фактор в определении будущего – это вот соотношение протестов и репрессий. И вот именно отсюда проистекают наши развязки. Я здесь вижу таких два крайних сценария, мы сейчас идем между ними. Два крайних сценария – это новая эскалация, о которой говорили коллеги, которая скорее уже превзойдет по жесткости первую эскалацию, потому что для многих это будет такое уже битва отчаяния с обеих сторон. И она приводит к абсолютно непрогнозируемым последствиям, вроде новых отставок, новых забастовок и так далее, или действительно массовой крови, или внешнего вмешательства. Тут просто невозможно просчитать. Но это очень сильно приблизит конец режима в том или ином виде. Либо же это ситуация угасания протестов и их скукоживания до довольно такого маленького ядра, которое будет ходить несмотря ни на что, просто потому что иначе они уже жить не могут, и они просто будут, ну, ходить, пока их не посадят, да, всех. И вот это два крайних сценария. Мы сейчас находимся не в одном из них. Мы сейчас находимся посередине, где власть пытается не спровоцировать протесты на вот новую какую-то волну, вроде того, что было 17 августа, там, 16 августа. Но в то же время она не делает это так точечно и аккуратно, чтобы протесты полностью погасли. То есть власть допускает какие-то грубые, какие-то ненужные ошибки, власть допускает какие-то уродливые просто репрессии в адрес женщин, там, задержание беременных и так далее, там, детей, какие-то абсолютно непонятные провокации вроде недопуска Кондрусевича в страну. То есть вот это вот все поддерживает температуру протеста в сегодняшнем состоянии. И для меня вопрос дальше просто, в какую сторону и когда качнется это зыбкое положение, потому что долго продолжаться вот в таком русле, мне кажется, сложно, просто потому что намного больше случайных факторов вокруг, которые могут все пустить по сценарию, о котором описал Виталий. Действительно, случайная какая-то эскалация на месте, и все, и там Лукашенко вводит чрезвычайное положение. Или решит воспользоваться ковидом и ввести карантин, чтобы запретить акции, да, скажет, вторая волна посерьезнее, давайте наконец-таки закроем, люди выйдут на протесты, все равно и их будут гасить уже с намного большей силой, это приводит опять к крови. То есть это все непредсказуемо. Но я думаю, что вот в сегодняшнем таком тупике ситуация может продолжаться, ну, недели, ну, месяцы, но она рано или поздно пойдет по одному из двух вот этих вот крайних таких магнитных сценариев, которые притягивают ее к себе. Либо эскалация, либо какое-то плавное затухание протестов. Что не означает, что Лукашенко во втором случае остается там без проблем правителем, сколько он хочет. Все оставшиеся ему годы у власти или месяцы у власти будут проходить под знаком политической нестабильности. Это уже факт. Уже не будет политически стабильной ситуации в Беларуси до конца власти Лукашенко. По-моему, это достаточно очевидно, просто эта нестабильность может быть в разных формах. То есть у 7 траўня да выбараў мы уже не вернемся? У меня ощущение, что нет. Это будет либо очень, ну, чтобы прийти в ситуацию такого общественного молчания, как было до этой избирательной кампании, нужно вводить комендантский час и иметь силы его обеспечить. Я не уверен, что белорусский режим, каким бы грозным он ни казался, способен на поддержание военного положения. А вот, да, Виталь. Нет, ты хотел. Да, я хацеў задаць все-таки больш канкрэтнае пытанне, вот якое я задаваў. Ціханоўская абвяшчае сябе прэзідэнтам Беларусі. Спрагназуйце рэакцыю заходніх краінаў, Еўразвязу, Злучаных Штатаў, Украины. Я не думаю, что они будут признавать ее президентом. Они могут сделать заявление вроде литовского, что мы признаем Тихановскую представителем значительной части белорусского народа, которая должна быть включена в процесс диалога об транзите. Но тем не менее, из-за того, что у нее внутри страны контроль за ситуацией еще меньше, чем у того же Гуайдо, то признание ее президентом с точки зрения западных стран не дает им ничего. Но провоцирует Россию на более агрессивные шаги, потому что это просто, ну, такой игра на двоевластие, игра на свержение Лукашенко, по сути. И Россия просто скажет: «Ну окей, вы играете за это, значит, вы вынуждаете нас играть за вторую сторону». И я не думаю, что на Западе есть желание провоцировать Россию идти в эту сторону. Виталь? У меня реплика была просто, думаю, варта сказаць в нашай размове такое, ну, нават не аналітычнае, а хутчэй, можа быць, эмацыйнае адчуванне. Вось тым больш Артём сказал там сярод іншых словаў такую фразу пра магчымае замежнае ўмяшанне, наколькі гэта все выглядае фантастычна зараз, але мне здаецца бачна, як Лукашенко, ну, прагаворвае гэта, як ён сапраўды гэтага баіцца, і тым сэнсе, што пры ўсёй фантастычнасці ён разумее такую рэч, вот якую я хацеў бы, можа, прапанаваць нам ацэніць, что на сёння, ну, мы, асабліва апошні там год, жылі под страхам там страты суверэнітэту, там 19 год весь под гэтым прайшоў, ну, в такой, в актыўнай частцы грамадства. Але зараз, ну, гэта тэма не тое что, скажем, адышла, но просто на сёння, пасля жніўня, скажем так, вот калі уявіць себе такую абстрактную ситуацию, что нейкая замежная, не будем говорить адкуль, вмешанне і нейкія этой замежныя агрэсары, скажем, окружили там нейкую базу беларускага ОМОНу, і што робяць беларусы? Яны не абараняюць ОМОН, яны падаюць тым замежным агрэсарам снаряды, каб ты, умоўна скажем, стреляли в этот ОМОН. То бок настолько сёння улада, яна себе, асабліва сілавыя структуры, отключили от народа, отключили, нарадзілі ненавість менавіта да іх, что вот эти вечные тэмы, якім нас заўсёды ўздымалі, пагрозу суверэнітэту, яна зараз, мне здаецца, ну, сярод нават нейкіх уражанняў сярод звычайных людзей настолькі далёкая зараз толькі пытанне процістаяння уладзе у людзей, што вось я просто пра тое, што нейкі там замежны агрэсар прыйдзе і нешта тут зробіць з нашым суверэнітэтам, гэты людзей зараз вот так атрымалася, што де-факто, ну, можна сказать, не цікавіць. І сапраўды беларусы зараз хутчэй будуць падаваць снаряды гэтаму агрэсару, чым адбівацца ад его. А если агрессор приходит в форме белорусского ОМОНа? Ну так ён Такие не зеленые человечки, а черные человечки. Я про то говорю, что, ну, вмешательство может быть на стороне оставшихся силовых структур. Вот я о чем говорю. Это не обязательно должно быть вмешательство на свержение, не штурм Амина, условно говоря, а, ну, спасение Амина. Ну, это як государь-император Николай I в 1848 годзе дапамог свайму брату императору Францу Иосифу в Угоршчыне потопить революцию крыві. Так тоже бывает. Ну или Чехословакия, что далеко ходить. У нас же Чехословакия главный кукловод протестов. Ну, да. Кржемелька и Вахмурка, да. Да. Спадарства, і вот у меня апошняе пытанне, про его уже вы так ці інакш гаварылі. На ваш погляд, а як для ўлады вот ідэальны варыянт, як бы яны хацелі і як яны вот себе уяўляюць, что яны вот побьют, задавят, пратэсты сціхнуць, і мы вернемся у 9 траўня да выбараў, Бабарыка яшчэ нікуды не вылучаецца, Цапкала яшчэ ні пра што не заявіў, Тихановскі там где-то відэаролікі робіць. И вот и у нас все тихо, у нас все подпорядковываются. Мы вяртаемся ў мінулае, вот, ну і уласна нічога як бы не мяняем. Ну, зразумела, всех сажаем. Это вот як прокурор, здаецца, Швед сказаў, что мы всех запомним. И кто выступаў, и кто блоги писал, вот всех запомним. Вот, так вот, як бы так они себе бачуць, ці як, напрыклад, ну, скажем, русская монархия в 1905 годзе, таксама там просто стралялі, как казаў генерал Трепов, патронов не жалеть. Але все ж таки быў царскі маніфест, была реформа, была дума. Вот, Сергей, як вы думаете, вот, ну, просто для себе, то есть понятно, что все говорится, кукловоды, проститутки, наркоманы, ворагі нам подкинули, там все, но вот для себе Лукашенко, вот як ён бачыць, скажем так, лепшы вариант, ну, можа, не идеальный, але вот лепшы вариант, что что-то давядзецца саступіць не пратэстоўцам, а грамадству. Ці нет, вот хрен вам, вот я буду биться вот с автоматом, каб вернуться в 7 траўня. Ну, 7 траўня ўжо ніхто не вернецца, і мне здаецца, ён даволі аб'ектыўна разумее, ён некалькі разоў казаў, што там вось ёсць новыя пакаленні, якія там маю палітыку не падзяляюць і так далей. І ён, мне лічыцца, не пітае ніякіх ілюзіяў на тое, што там значная частка грамадства яго палюбіць назад. Не, пра гэта справа не ідзе, але, ну, тут ёсць два бакі. Першы — гэта эканоміка, і трэба неяк стабілізаваць сітуацыю ў эканоміцы, таму зараз ўсё ідзе па жорсткаму сцэнару, і, мабыць, ну, эканамічны рост, пра яго ўжо не ідзе ніякай гаворкі, ідзе гаворка пра тое, каб там не было дэфолту і былі там нейкія грошы на такое базовое функцыянаванне. І тут гэта такі расійскі трэк, калі удастся дамовіцца з Масквой ці, можа, з Пекінам пра нейкія крэдыты на наступны год, ну, уже будзе трохі лягчэй весці так. А па-другое, гэта, ну, нейкая звычайная, як пасля там 2010 года, дамова з Захадам, то бок зараз больш там за две сотні людзей па крымінальных артыкулах ідуць у СІЗА і в іншых там, карацей, у турме. Вось, і вось усіх гэтых людзей, так ці інакш з палітычнымі падзеямі звязаных, абмяняць на там нейкі мінімальны ўзровень адносін з Захадам, каб, ну, просто мець там нейкі манеўр там, я не кажу пра вызнанне там фармальнае, але хаця б там нейкі контакт. Ось, ну, гэта бачыцца таким ідэальным сцэнаром, але, ну, я шчыра веру словам Лукашэнкі пра тое, што ён не збіраецца здаваць уладу, ён не збіраецца. Артём, і ваш адказ. Вот і пытанне, я разумею, оно вельмі спекулятыўнае, мы в галаву не ўлезем. І ёсць пэўная рыторыка такая абсалютна непахісная, але вот все ж таки, вот сам Лукашенко, на ваш погляд, як ён бачыць, можа быць, вот як гісторык, ён таксама ведае, скажем, выпадкі разгрому, паразаў рэвалюцыяў, калі сітуацыя на пэўны час сапраўды стабілізоўвалася. Вот не так, як вы расказалі, што як бы яно гарэць будзе, як торф гарыць под землёй. Вот. А можа, ён спадзяецца: ну да, вот разграмлю, буду, так сказать, на белым коне, и все вернется в 7 траўня, прыгожае, красивое. Вот. Юра, вы решили нотку гумора, калі сказали «Лукашенко как историк». Я захапляюсь вами. Да. Да. Артем. Я думаю, что да. Я не считаю нужным усложнять Александра Лукашенко как политика. Он показывал нам много раз, что из всех ходов всегда предпочитает самые простые, даже проще, чем мы думали и предсказывали. И поэтому просто думать, что в его голове есть какие-то созревшие двух-трехлетние планы и надежды, мне кажется, это неверно. Он хотел бы, чтобы все эти маргиналы и проститутки наконец-таки успокоились, а кто не успокоится, уехал, а остальных завлечь в какой-то фейковый диалог через предложение конституционной реформы с трудовыми коллективами, студентами и так далее, чтобы потом продать всем, в том числе и внутри и вне страны, написанный в своей же администрации проект Конституции, которая уже будет, я не думаю даже, что у него сейчас есть видение этой Конституции, но которая даст ему спокойный, почетный формат ухода плавного, может быть, такого назарбаевского. От того, что мы с вами считаем этот сценарий иллюзорным, мне кажется, не надо думать, что он его считает иллюзорным. Он считает то, что происходит сейчас в Беларуси, пеной, по сути, которая может сойти и которая должна сойти. Он верит во внешнее управление этими событиями, потому что даже люди намного меньше уровня во власти, которые живут в той же информационной реальности, что и мы с вами в целом, и считаются более прогрессивными, или, по крайней мере, представляют более прогрессивное ведомство, в частных разговорах абсолютно откровенно говорят, что так какая оппозиция, это же все западные кукловоды, западные деньги, западное кураторство. Там действительно в это верят. Не нужно думать, что они такие доктора зло, которые вот играют на публику, а внутри все понимают. Нет, они действительно думают про внешний след. Да, наделали ошибок, но это все из-за рубежа курируется, а значит, сейчас зарубежные успокоятся, поймут, что нас так насколько взять нельзя, пена сойдет, и если не 7 августа, то, ну, хотя бы. В ситуацию Назарбаева позднего можно вернуться. Но я считаю это иллюзией, но я считаю, что она у него есть. Віталь, і як вы лічыце, як вот, так бы мовіць, падумайце за Лукашэнку, як вы, вот, калі б былі Лукашэнкам, як бы вы это бачылі? Ну, цалкам згодны з Арцёмам, не трэба ускладняць, і не для таго ён пачаў мяняць ну, увесь 20-ы год спачатку кіраўніка адміністрацыі, потым, ну, умоўна ліберальны ўрад мяняць на сілавікоў, не для таго, каб праводзіць нейкія рэформы. І вот не атрымалася. Пасарбаваў ён банкіраў, пасарбаваў ён, умоўна скажем, лібералаў у параўнанні з тым, што было у яго раней ва ўрадзе, і ясна, што его ад гэтага моташна яму от этого стало, і, напэўна, доўга спрабаваць не будзе. То бок вот той самы выпадак, калі я магу дакладны даць прагноз смела, што няма такога, што вот ён хоча ўціхамірыць Беларусь і пасля гэтага правесці нейкія рэформы там эканамічныя ці палітычныя. Нет, такога жадання няма. Ёсць жаданне толькі сапраўды захаваць все гэта, падавіць, захаваць сваю уладу, каб потым, ну, магчыма, сапраўды, чаму бы не, я згодны з Арцёмам, это нельга выключаць, думаць уже пра нейкія там свае варыянты пераходу, але, ну, менавіта няма такога мыслення з пункту гледжання, што будзе з дзяржавай. Вот мы зараз просто можем пералічаць пункт за пунктам тыя рэчы, якія робяцца, якія наносяць, ну, шкоду стратэгічную, што ў эканоміцы, што ў знешняй палітыцы, што ў патэнцыйным просто выгнанні людзей з Беларусі, і все гэта чалавек робіць наўмысна, все это заяўляе, ну, разумеючы, што гэта шкода дзяржаве, што гэта шкода доўгатэрміновым і стратэгічным інтарэсам, шкода эканоміцы, і тым не менш гэта робіць, бо все адступае на задні план перад перспектывай просто захавання ўлады. Так што тут адказ сапраўды вельмі просты. Добра, дзякуй вялікі, калегі, дзякуй, Сяргей, дзякуй, Віталь, дзякуй, Арцём. А вам, нашы паважаныя гледачы, слухачы, я нагадаю, што за развіццём падзеяў варта сачыць на YouTube канале Радыё Свабода і на тэлеграм-канале Свабоды.